Пузан Дзяніс, Іван Меліш, урывак з рамана «Людзі на балоце». Як тая рабіна цвіла ў гэтае лета Ганна. Яшчэ, здаецца, учора была гарэза, падлетак. А вось ужо, глядзіце, у самай добрай пары дзяўчыны, у самай красе сваёй, калі толькі вырасла. Глядзелі на Ганну, разважалі і за малым выключэннем прыдзіру з жанок згаджаліся. Выспела нявеста, нічога не скажаш. Часта пры гэтых гаворках, асабліва жанкі, успаміналі Ганніну маці-нябожчыцу, казалі, што дачка ва ўсім выйшла ў матку. З аблічча, дык як вылітая, і невялікая ростам, і не гладкая, худая, можна сказаць, і плечы, як у маткі, вузкія, і рукі тонкія, і косы чорныя, густыя, аж блішчаць бы намочаныя, і смуглявасць на твары такая ж, і шчочкі таксама ж выпінаюцца. Іншы раз языкі жанок, прыцірці зайздросніц, меркавалі, што грудзі ў Ганны малаватыя, як кулачкі. Чым толькі дзіця карміць будзе, калі давядзецца. Але пры ўсім тым, нават прыціры і зайздросніцы не пярэчылі. Ганну ніяк нельга было палічыць за кволую. Збоку, з аднаго позірку відаць было, крамяная ўцімоха дзяўчына, дужаю, сілаю ўся налілася. Вунь якая пругкая ў хадзе, спрытная якая ў руках, так і відаць маладосць, сіла ў кожнай жылачцы. Янка Сіпакоў, маці было 40 гадоў. Маці было 40 гадоў, сыну было 20. Маці стала 60 гадоў, сыну стала 20. Маці мела 80 гадоў, сын меў тыя ж 20. Маці памерла ў 100 гадоў, сын забіты ў 20. Зямлі будзе мільярд гадоў, хлопцу будзе 20.